Привет, друзья! В эфире Литвины Лайв. Сегодня у нас в гостях Василь Калач. Здравствуйте, Василь. Привет, Анечка. Василь – актер, режиссер, ведущий рубрики «Сармат» на канале Будьма. И также Василь является реконструктором истории. Правда, Василь? Так, дакладна. Гэта моя пасія, я просто абажаю рэканструкцыю і займаюся акурат 16-17 стагоддзям, менавіта нашымі землямі, Вялікім княствам літоўскім і Рэчы Паспалітай, і займаюся рэканструкцыяй паўстання 1863 года. И сегодня тема нашего эфира – шляхта и ее наследие в нашей современной жизни. Да, пожалуйста, Василь, что бы вы сегодня хотели бы нам сказать? Прывітанне, шаноўныя гледачы, слухачы. Вельмі рады удзельнічаць у гэтым спатканні. І, перш за ўсё, зразумела, узнікае пытанне, чаму шляхта? Чаму шляхта для нас важная сёння? І наогул, што такое шляхта? Міфаў у нас вельмі шмат. Зразумела, што ў польскай культуры яно было троху прыўзнесена, потым троху забіта хлапаманіяй. У беларускай культуры наогул стараюцца гэта абыходзіць, прынамсі цяпер, пры цяперашняй нелегітымнай уладзе. Як у літоўскай культуры мне складана сказаць, я невялікі знаток сучаснай Літвы, але тым не менш. Тэма збольшага загадкавая, таму што мы ведаем пра шляхту толькі што гэта былі магнаты, розныя там гаштолды, радзівілы, сапегі і іншыя. Але што гэта за з'явішча такое? Што гэта за суполка, што гэта за грамадскі стан? Мы фактычна цяпер сёння не ведаем, але тым не менш мы карыстаемся неверагоднай колькасцю таго, што шляхта нам пакінула. У этыкеце, у падыходзе да стасункаў сяброўскіх, да стасункаў прыязных, да стасункаў варожых. Дагэтуль мы карыстаемся вось гэтай спадчынай шляхты. Вось аб гэтым я прапаную сёння і паразмаўляць. Да, очень интересно, потому что действительно об этом даже очень мало говорят, как-то это не было распространено даже у нас в Литве. Так, я пагаджуся. Але тым не менш, трэба разабрацца спачатку, што такое шляхта. Можа, не ўсе з нашых гледачоў дакладна ведаюць. Не будзем глыбока заходзіць у гэтую тэму, а проста акрэслім, што гэта такое шляхта. Гэта, перш за ўсё, вайсковае саслоўе у сярэднявеччы і ў пазнейшыя часы. Гэта перш за ўсё людзі, якія служаць дзеля абароны дзяржавы. І за гэта маюць свае прэферэнцыі. Так яна з'явілася, вось наша шляхта. Калі коратка, спачатку у нас былі баяры, служылыя баяры таго ж Вітаўта атрымалі ў пэўны час польскія, ад палякаў атрымалі гербы і шляхецкія прывілеі. І так з'явілася яшчэ і шляхта Вялікага княства Літоўскага. Менавіта шляхта як грамадскі стан. І трэба адзначыць, што гэта даволі выключны грамадскі стан у адрозненні ад той же самай заходняй Еўропы ці ад нашых усходніх злобных суседзяў. Таму што дварянства заходняй Еўропы, яно троху больш феадальнае. Яго складана было атрымаць чалавеку, які не ўваходзіў у гэта саслоўе раней. У нас жа шляхта менавіта як саслоўе служылае, і за гэта атрымліваючы свае прэферэнцыі, яно атрымлівала, я, канешне, спрашчаю, атрымлівала больш магчымасцяў менавіта сацыяльнага ліфту. То бок у раннія часы існавання шляхецкага саслоўя нават проста чалавек служылы на вайне мог атрымаць шляхецтва з рук гетмана. Ці выбітны дзеяч грамадскі, ці нават гандлёвы мог атрымаць шляхецтва з рук караля, ці вялікага князя літоўскага. Пасля Люблінскай уніі гэта была ўжо адна персона. А нават яшчэ і раней ўсё роўна абіралі з егілонаў. Все мы ведаем, што у нас быў адзін уладар, што ў Польшы, што ў Вялікім княстве, акурат пасля Вітаўта і Ягайлы. Вось.
Таму у нас гэта была магчымасць сацыяльнага ліфту, і таму колькасць шляхты, менавіта прывілеяванага саслоўя, менавіта грамадзян палітычна актыўных, у нас была значна большая, чым у заходняй Еўропе, дзе быў адсотак іхняга дваранства прыкладна, так, калі не памыляюся, там дзесьці блізка 1%, ну, в залежнасці ад краіны. А на Маскові наогул дварянаў, ну, гэта халопы царя. Яны не маюць ніякіх прывілеяў, яны маюць толькі тое, што ім вось даецца падачкай з гары. Калі браць нашых іншых суседзяў, напрыклад, крымскае ханства, ну, гэта я маю на ўвазе тыя часы, там 15, 16, 17 стагоддзе, там з прывіляваным саслоўем само ўсё было складана. Гэта былі родавыя арыстакратычныя суполкі, менавіта ваяўнічыя, і яны не мяняліся гадамі, то бок таксама там сацыяльнага ліфту там не было. Іншая справа, што іх там было да чорта лысага, але ну, уплыву яны не мелі, ўсё роўна ўсім кіраваў хан. Ось. А ў Турэччыне, напрыклад, ужо больш позняе часы, гэта 17-18 стагоддзе, ну, нават 16-18 стагоддзе, там наогул не было ніякай шляхты, ніякага дваранства. Ёсць толькі адзін арыстакратычны род, гэта род султанаў. Все астатнія гэта яго халопы. Таму мы, як дзяржаўнае тварэнне Вялікае княства Літоўскае, пазней Рэч Паспалітая абойга народаў, трэба адзначаць, што гэта Рэч Паспалітая абойга народаў. Якія бы там не былі ў нас спрэчкі палітычныя з палякамі, але ўсё роўна гэта была адна дзяржава. І калі трэба, палякі ўступаліся за нас, калі трэба, мы ўступаліся за палякаў. Гэта заўсёды была адна дзяржава федэратыўная. Вось. Дык вось наша Рэч Паспалітая, яна выдзялялася на тле вось усіх суседзяў. Менавіта тым, што ў нас было больш актыўных палітычна грамадзянаў. Магчыма, гэта как бы нас і закапала ў пэўны час, але тым не менш гэта было такі візіянерства, крок наперад. Да. Просто потом, как насколько я знаю, я небольшой историк, но насколько я знаю, что вот эта демократия шляхетская, она уже начинала доходить до абсурда, что уже и поэтому это очень внесло негативно на обороноспособность государства и так далее, и так далее. Ну так, але тут хутчэй такія эканамічныя чыннікі, таму што вось, скажем так, ліберам вета не вельмі злоўжывалі, таму што гэта мела пэўныя наступствы. І збольшага больш-менш адукаваныя палітычна удзельнікі соймікаў, яны разумелі, што ліберум вета гэта толькі на крайні выпадак. Хутчэй за ўсё гэта было з-за таго, што шляхціц на загродзе роўны ваяводзе. Ваявода склікае на вайну, о божачкі, а ў мяне тут пашу трэба ўзараць, пасеяць, господзі, там яшчэ трэба гэтых, там дзесьці мёду нарабіць, яшчэ чагосьці, і вось так адзін, другі дробны шляхціц скажа, не паеду я на паспалітае рушанне, займуся я сваёй гаспадаркай. Круціў я тую вайну на вусах. Ось. І па выніку здаралася так, што калі паспалітае рушанне павінна было сабраць, ну, напрыклад, там 20 000 баявых адзінак, гэта значыць шляхціц яго почет. Ну, гэта вось усе тыя, хто з ім едуць, там чалавек 5-6, то збіралі 5, ну, 10 у лепшым выпадку. Зразумела, гэта вельмі ўплывала, таму так, з аднаго боку вольнасці гэта было зло, з іншага боку гэта было фармаванне ўжо палітычнай культуры, актыўнай культуры. Так, канешне, гэтую культуру потом у нас стараліся вынішчыць нашы маскоўскія суседзі, калі ўжо адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай, проста-напроста ўсё гэта шляхецкую спадчыну спрабавалі выжыць, вытаўчы. Пераводзілі ў расійскія дваране з абмежаванымі вольнасцямі, пераводзілі нават у падатковы стан, то бок у мяшчане, а нават і ў сяляне дробную шляхту. А дробная шляхта гэта проста аграменны пласт. Тым больш, што вось акурат Віленшчына, акурат Падляшша, Гарадзеншчына, гэта ўсё было проста засыпана загродамі, гэта шляхецкае пасяленне
калі шляхціц не багаты, ён жыве на загрозе, то бок з другімі такімі шляхціцамі. Шляхецкая вёска. У яго можа не быць, у яго можа быць свая зямля, але можа не быць ніводнага працаўніка. Ён можа сам хадзіць за сахой, а шабля будзе ў яго вісець на выпадак вайны. Вось. І, дарэчы, такіх прыкладаў было вельмі шмат. Акурат у паўстанні 1863 года, як апошняя бітва за Рэч Паспалітую. Акурат дробная шляхта складала большасць паўстанцкіх аддзелаў. Да чаго гэта ўсё? Шляхты ў нас было неверагодна шмат. Так? Але, як мы ўжо казалі, гэта палітычная культура. Гэта культура адносінаў. Гэта элементарная ветлівасць. Нават звышветлівасць дзе-нідзе, якая адбываецца. То бок, прынамсі, у беларускай мове звяртацца там праз прыдатак пан, напрыклад, пан Валер. Гэта цалкам абсалютна адпавядае вось гэтай культуры. І гэта культура на Беларусі знікла толькі пасля Другой сусветнай вайны, калі ўжо пачалася жорсткая зачыстка ўсяго культурнага. Зачищался тот менталитет. Он уже в 19 веке зачищался. Именно шляхетский менталитет Речи Посполитой. Так, менавіта. А яшчэ трэба адзначыць, што ў нас акурат у Рэчы Паспалітай было такое цікавае прамежкавае саслоўе. Гэта былі, так скажем, служылыя людзі. Ось як трансфармацыя позняга там у позніх часах баярскага стану. Баярын гэта чалец княскай дружыны. Гэта зразумела. То бок гэта ваяўнічы мужик, груба кажучы. Вось. Былі такія так званыя баяры путныя. Гэта баяры, якія пільнавалі дарог, лавілі разбойнікаў. Вось яны былі вольнымі людзьмі абсалютна. Так, яны не мелі права удзельнічаць у соймах і сойміках, але яны былі, як і шляхта, у большасці пазбаўлены ад падаткаў, таму што яны служылі дзяржаве. Вось. Была такая катэгорыя, вось акурат з маіх продкаў, служылыя татары. Была татарская шляхта, а былі служылыя татары. То бок гэта не шляхта, але вольныя людзі са сваёй зямлёй. І таксама яны былі абавязаны проста ў любы момант, калі адбываецца вайна, прыйсці са сваім канём, шабляй, рушніцай і стаць у шэрагі. І так і адбывалася. Па выніку мой прадзед меў сваю землю і 16 коней у 39 годзе, пакуль не адабралі. Вось акурат з калачоў, з татараў. Зразумела, што яны былі ахрэшчаны у праваслаўі вельмі-вельмі даўно, таму што татары ў нас на нашых землях ад часоў Вітаўта, а можа і раней. І гэта цалкам нармальна, ўжо колькі ў каго дамешкаў гэтай татарскай крові ніхто не ведае, як і жыдоўскай, як і польскай, як і балцкай, як і славянскай. Гэта абсалютна бессэнсоўна капацца менавіта у генетыцы, у прымяненні да сучаснасці. Толькі для сваёй цікавасці скуль наш род. Але менавіта культурная спадчына, гэта для нас вельмі важна. А культурная спадчына тут яшчэ і ў выхаванні. Таму што, узгадаем, як нас выхоўвалі у Савецкім Саюзе. Мы з вамі больш сталага веку, я, можа, маладзейшы за вас троху, але Савецкі Саюз мы памятаем. І памятаем яго добра. Добра. А гэта значыць, будь сціпленькі, а ты не высоўвайся, а не жылі добра, няма чаго і пачынаць. Вось гэта ўсё ж ідзе адтуль, ад гэтага савецкага выхавання, калі нас спрабавалі ўсіх зрабіць пад адну грыбёнку. Усіх зрабіць аднолькавымі, з нас вынішчалі пасіянарнасць. А акурат вось гэтая спадчына той шляхты, гэта не гербы, спадчына не гербы, не пёры на чапке, не шабля нават, калі ў кагосьці яна захавалась, ці ў кагосьці ёсць новая, а спадчына гэта пасіянарнасць, гэта імкненне да зменаў, да лепшага. І вось гэта мы павінны выцягнуць з гэтай спадчыны і гэтым карыстацца. Вось гэта спадчына гонару асабістага, гонару за дзяржаву, гонару за сям'ю. Гэта ўсё тут. Менавіта. Свобода. Я бы еще добавил свобода. Любовь к свободе. Потому что шляхтич — это человек свободный, который сам себе хозяин. Так, дакладна. Вось, як кажуць, шляхціц на загродзе раўны ваеводзе,
але прымус інтер парес, уладар проста першы, проста лепшы сярод першых. Не, першы сярод лепшых. Заблыта ўсё ўжо. И как вот очень большой процент был шляхты, очень большой процент был шляхты в наших краях. Так. И вот если вот сейчас взять, ну я так рассуждаю, я не специалист, то если копнуть каждого, допустим, бабушку, другую бабушку, прабабушку, прадедушку другого с двух сторон отца и матери, я думаю, почти каждый найдет шляхетские корни. Ды безумоўна, улічваючы, што шляхты ў нас было у некаторых паветах нават да 20% насельання, то гэта ўжо ўжо кажа аб тым, што праз 200 год гэтая шляхецкая кроў магла разысціся проста ўсюды. І гэта цалкам нармальна. Гэта, конечно, не дае права там на пыху, на карыстанне гербамі, на спробу недзе паставіць сябе вышэй за іншых. Але гэта разуменне таго, што гэта культура шляхецкая, яна таксама наша. Бо гэта нашы непасрэдныя продкі. І таму вельмі было б класна, канешне, узрадзіць, прынамсі, вось гэтую шляхецкую пасіянарнасць, шляхецкую вольнасць сярод тых, хто вакол нас. А гэта значыць палітычная актыўнасць, гэта значыць эканамічная актыўнасць. І пры гэтым гонар за сваю дзяржаву, за свой край. І гонар за сваю спадчыну. І гэта важна. Нас заўсёды спрабавалі пераўтварыць у сялянскія нацыі, што літоўцаў, што беларусаў, што палякаў. Вось, прынамсі, ад падзелаў Рэчы Паспалітай усё ішло туды. З нас спрабавалі зрабіць самых цёмных, самых незразумелых. Хаця трэба адзначыць, што акурат сяляне Вялікага княства і кароны, яны заўсёды былі у значна больш лепшым стане і статусе, чым тыя ж самыя сяляне на захадзе і на ўсходзе. Таму што у нас сялянін фактычна не быў прывязаны да пана як уласнасць. Так, прыгон быў, пэўны час прыгон быў, гэта безумоўна, але прыгон быў, менавіта быў селянін прывязаны да зямлі. Але ён спакойна мог адмовіцца ад гэтага падданства, напрыклад, аднаму пану, і пераехаць на іншую землю, а ці нават у каралеўскія землі. Ён не быў уласнасцю пана, як гэта было на Масковіі, дзе кожны землеўласнік проста валодае душамі, яны такі называлі душы. Да. Вось гэта брыдка. Таму што ў нас ніколі, вось колькі я пераглядаў там розных дакументаў з эпохі, нідзе не было пазначана, колькі ёсць душ. Усюды пазначана ва ўсіх інвентарах, колькі ёсць зямлі і што ёсць на гэтай зямле. А не пазначаны людзі, бо людзьмі ніхто не валодаў. І вось гэта таксама адметнасць. Гэта часта здаралася так, што шляхціц мог пазычаць у селяніна грошы. Да, я слышал, да. І гэта было абсолютно нормально. Таму што шляхціц не меў права сам гандляваць, напрыклад. Вось гандль... Имел право, чи это было не культурно, или это было просто не по шляхетскому статусу? З-за гэтага можна было нават пазбавіцца шляхецкага стану. То бок, калі заградовы шляхціц павезе сваю брукву і будзе гандляваць ёй непасрэдна, здесьці стоячы на рынку, то яго на гэтым зловяць, ці займецца нейкім рамяством, то как бы яго могуць нават пазбавіць шляхецкага статусу. Таму звычайна гэта рабілася праз эканомаў, гэта, ну, і адразу оптавымі гуртовымі партыямі. Вось гэта было нармальна. То бок сам непасрэдна проста вось стаяць, адвешваць тавар шляхціц, ну, гэта было не ганарова, і гэта лічылася проста вось всё. Стыдоба лишила. Стало это стыдно. Так. Тым больш, што шляхты это было насамрэч вельмі шмат, і магнатаў сярод нас было немного. Гаштольды, Радзівілы, Сапегі, Хаткевічы. Можна пералічаць доўга, але тым не менш гэтых родаў, ну, не больш за 20-30. Ось. А колькі было шарачковай шляхты, якая мела толькі шаблю і шарачковы жупан з даматканкі ушыты.
неверагодна шмат. Ось. І ўсё роўна ўся гэта шляхта яна была палітычна актыўна. Ну, Яна была палітычна актыўнай, даходзіла нават да палітычных сварак і боек. Калі зараз мы глядзім на нейкую бойку ў сойме ці ў парламенце дзесьці ў якіх краінах, о божачкі, што ж адбываецца? А калі узгадаць вось нашу шляхецкую дэмакратыю, там сварыліся па-страшнаму, з сабой бралі нават хлеб з цвіллю, каб раны затыкаць, таму што біліся ў шаблях. Нават калі сойм адбываўся ў касцёле, там таксама магла быць бойка на у шаблях. касцёле? Соймы адбываліся нават у касцёлах, калі ў малой мясцовасці няма большага памяшкання прыстойнейшага за касцёл, то павятовы соймік адбываецца менавіта ў касцёле. Гэта цалкам нармальна. І туды прыязджае ўся павятовая шляхта. Ад самай галоты да мясцовых, можа хто там адной-двумя вёскамі валодае. Ось. І зразумела, там адбываліся і сваркі палітычныя, і нават бойкі. З сабой бралі хлеб з цвіллю, і розныя корпія патрункі, каб проста-напроста ў выпадку бойкі можна было хутка залечыць ці абеззаразіць рану. Ну і зразумела, алкаголь. Адбывалася па-страшнаму. Напрыклад, у вытрымцы, я ўжо не памятаю, з якога павету быў соймік, рубалася адначасова ў шаблі 500 чалавек. Ого. 500 чалавек шляхты на сойміку рубалася ў шаблі адначасова. Настоящий бой. Так, але з вялікіх пашкоджанняў, калі не лічыць парэзы і папорчанае адзенне, вось, то быў толькі адзін адсечаны палец. Ну, гэта насамрэч яшчэ такі вельмі лайтовы варыянт. Адзін адсечаны палец. Вось. Але тут трэба зноўку адзначыць, што вось былі перагібы гэтай шляхецкай дэмакратыі акурат у час магнатэрыі, калі нашыя магнаты пачалі расці і пачалі ўплываць непасрэдна не толькі на вальным сойме, на рашэнні дзяржаўнае, а пачалі захопліваць менавіта як сучасны алігархат, захопліваць усе сферы жыцця. Тады з'явіліся і соймікавыя рубайлы, гэта асобная катэгорыя шляхты галоты, якая зарабляла тым, што наймалася ў кліенты да магната, каб на сойміку, калі што, прасоўваць менавіта яго пазіцыю з большага пры ўжытку шаблі. Такие и сейчас так делается, что более крупные политики имеют в кармане более мелких иногда. Так это и сейчас есть. Ну, так, толькі што цяпер гэта не на відавоку, тады гэта было проста бачна. Ось. Але зноўку, нам трэба зразумець, што калі мы не будзем палітычна актыўнымі, напрыклад, калі мы не будзем культурніцка актыўнымі, калі мы не будзем пасіянарнымі ва ўсіх сферах свайго жыцця, то мы пераўтварымся вось у такую галоту, якая ні на што не ўплывае, і намі будуць кіраваць толькі магнаты. Таму што гэта адбылося, вось гэтая вся гісторыя з ростам магнатэрыі, алігархату, адбылося толькі тады, калі сярэдняя і дробная шляхта вырашыла, што ёй цікавей свой падворак, чым палітыка дзяржавы. І менавіта такім чынам яны былі паглынутыя гэтымі магнатамі, увайшлі ў іх кліентэлу і перасталі фактычна ўплываць. Але гэта ўжо такое больш 18 стагоддзе. Вот скажите, Василь, а вот как люди реагируют на вашу деятельность, на ваш образ, что вы представляете в передаче «Сармат»? Как люди реагируют, что вам говорят, вот, может, друзья, знакомые, из семьи и так далее? Ну, ведаеце, по-рознаму. З аднаго боку, пакуль я яшчэ жыў у Беларусі да эміграцыі палітычнай, на мае вусы на вуліцах глядзелі вось такім чынам. То бок проста вылупіўшы вочы, божачкі, і праважалі ўзрокам, а куды, а хто, а навошта, а ці сапраўдныя яны? Колькі разоў я быў у Літве, і вось зараз жыву ў Польшчы, ніводнага такога дзіўнага, вось здзіўленага погляду на маю знешнасць не было. Гэта абсолютна нармальна, таму што у Беларусі ўсё ж такі больш гэты ўплыў савецкай спадчыны і светапогляду.
Таму, ах, божачкі, ён адрозніваецца. А у краях цывілізаваных, безумоўна, гэта цалкам нармальны атрыбут мужчыны. Можа быць, чаму не? Калі ласачка. Хоч насі вусы, хоч бораду, хоч галіся нагала, ну і ўсё гэта прыстойна. А што датычна рэканструкцыі, я вось чацвёрты год жыву ў Беластоку, і, зразумела, перыядычна выходжу на нейкія імпрэзы ці на запісы праграмаў, проста каб не замарочвацца там на месцы, і адразу выходжу ў гістарычным строі. Вось. Пры шаблі, там, з рушніцай. І мясцовыя гэта ўспрымаюць абсалютна нармальна. Абсалютна адэкватна, наадварот, падыходзяць, цікавяцца, а ў якім пан клубе, а якую эпоху дакладна пан рэалізоўвае. Вось, калі ў строі паўстанца студзеньскага 1863 года, то адразу не ўзнікае пытанняў, а як гэта пан, а што гэта такое? Все ведаюць, што такое паўстанне 1863 года. Пытанняў абсалютна няма. І наадварот, падыходзяць, а дзе пан будзе меў выклад дзісяй? Бо ўжо ведаюць, што я займаюся рэканструкцыяй, вось, і што перыядычна даю лекцыі дзесьці нават вось, для польскай аўдыторыі. Вось. І гэта вельмі класныя стасункі з людзьмі менавіта ў плане гістарычнай рэканструкцыі. Гэта ўспрымаецца наўра, шчыра і вельмі мяне цешыць. Цёпла ўспрымаецца. Если честно, мне тоже очень нравится ваша передача «Сармат», ваша рубрика. Я очень много смотрел ваших выпусков, очень артистично и очень действительно местами цепляет за душу. Цепляет. Ну, тут я трэба считаю, что ваша значыць... передача очень нужна, и она очень интересна. Если честно сказать, я сам хотел вести такую рубрику, но просто я не умею так красиво говорить. Дзякую. Ну, трэба адзначыць, што гэта не я адзін, гэта цэлая аўтарская каманда. Мой калега і добры сябр, гарадзянскі гісторык Алесь Кіркевіч піша сцэнары, мы з ім абмяркоўваем тэмы. Ён піша сцэнары агульна, я удакладняю пэўныя дэталі, таму што я вось менавіта глыбока, напрыклад, там у вайсковай тэме, там у тэме нейкіх такіх дробязяў этыкету, можа быць. Але гэта камандная праца. Ну і зразумела, аператары, ўсё ж такі... Ну да, профессиональная вас передача. Гэта троху іншы фармат. Да жалю, самастойна у адну асобу такога ўзроўню перадачы ўжо не зняць. YouTube, ён такі безлітасны. Ось. А вот вы репетируете перед этим эти ваши передачи, или вы просто импровизацией сразу вот так вот быстро это все? Я раскрыю страшную таямніцу. Ёсць такая штука, як промптер ці тэлетэкст. Ось. Ну, насамрэч, безумоўна, я гэта ўсё вычытываю не адзін раз. То бок, любы тэлетэкст — гэта толькі падказка на выпадак, калі штосьці пайшло не так. Таму што ўсё роўна ты працуеш сам. Ну, тэлетэкст, ён дае толькі тэкст. Ось. А ўжо пражыванне гэтага тэксту, а гэта вельмі важна, у нашай працы данясення культуры і ведаў да гледача вельмі важна жыць гэтым, бо не падманеш гледача. Ён вось усё заўважыць. Гэта ўжо, нават людзі ўжо зараз проста аішку, вось штучны інтэлект вельмі добра адсочваюць нават па манеры падачы, бо яна не жывая. Ну, пока да. Я не знаю, что будет через 5 лет, но пока да. Ну, можа быць. Усё роўна... Мне падаецца, ўсё роўна будуць разумець, дзе штучнае, а дзе не штучнае. Да, я еще очень надеюсь, если у вас будет время, если у вас найдется свободного времени, чтобы вы какую-нибудь из своих сценок записали бы у нас в эфире. Это было бы классно. Если когда у вас будет время, конечно, чтобы уже отрепетировали, что вот может быть, из уже бывшего репертуара что-нибудь, когда у вас будет время. Ну, в прынцыпе, вы маеце на ўвазе праграмы «Сармат», менавіта пра шляхту, ці можа падрыхтаваць штосьці таго, чаго яшчэ не было на Ютубе. Мне падаецца, у гэтым будзе больш карысці. Ось. Можам паспрабаваць. Я не магу абяцаць, што гэта будзе ў бліжэйшы час, але
тым не менш мы ўсё роўна ў кантакце ўвесь час і запросто можам нейкія тэмы абмеркаваць і зрабіць, показаць. Спасибо, спасибо, Василь. И что бы вы хотели сказать вот нашим зрителям? Какое было бы ваше слово, что ваше сердце подсказывает сказать всем нашим зрителям? Шановныя даражэнькія мае, давайте узгадваць і узносіць сваю шляхетную сутнасць не па крыві, не па запісах, а па нашых адчуваннях, па нашых сэрцах, па нашай пасіянарнасці вышэй, вышэй і вышэй, каб быць сапраўднымі грамадзянамі сваіх краінаў, патрыётамі не на словах, патрыётамі ў душы, і нясем свой гонар і сваю годнасць праз векі. Спасибо вам, Василь, за хорошие слова. Спасибо вам, друзья, что вы оставались с нами. Пишите свои комментарии. Еще раз спасибо, Василь, и до новых встреч. Дзякую шчыра. Да сустрэчы.